гости гестфака БДУ часто здзіўляюцца дзіўнаму прадмету, які стаіць на чацвёртым паверсе. Гэта яйка дыназаўра? Пытаюцца некаторыя. Не, гэта піфас. Чуюць яны ў адказ. Піфасам старажытныя грэкі называлі вялізную пасудзіну, у якой захоўваліся прыпасы. Зерня, аліўкавы алей, віно. Як жа антычны выраб апынуўся ў цэнтры Мінска? У пачатку 1960-х гадоў Альма-Матер арганізоўвала археалагічныя даследаванні ў розных хутках Беларусі. Адначасова будучым гісторыкам была дадзеная магчымасць атрымаць уяўленне не толькі аб асаблівасцях першабытных і сярэднявечных помнікаў, але і аб спецыфіцы класічнай археалогіі. У 1961 годзе па ініцыятыве загадчыка кафедры гісторыі старажытнага свету і сярэдніх вякоў Фёдора Макаравіча Нічая група першакурснікаў БДУ прыняла ўдзел у працы па спорскай археалагічнай экспедыцыі Ленінградскага аддзялення Інстытута археалогіі Акадэміі навук СССР. На працягу некалькіх гадоў беларускія студэнты ўдзельнічалі ў раскопках грэчаскіх калоній у паўночным Прычарнамор'і. Для многіх практыкантаў дотык да антычнай спадчыны застаўся адной з самых памятных падзей студэнцкага жыцця. У архіве кафедры археалогіі і спецыяльных гістарычных дысцыплін захоўваюцца ўспаміны Галіны Іванаўны Шаўчэнка, першага загадчыка кафедры класічнай філалогіі БДУ аб экспедыцыі 1966 года. Шасцёра выдатнікаў гістарычнага факультэта былі накіраваныя на раскопкі Мірмекія, вялікага гораду антычнага часу, руіны якога знаходзяцца ў межах сучаснага гораду Керч. Студэнтаў БДУ размясцілі ў намётах, разбітых на марскім узбярэжжы. На працягу 4 тыдняў практыканты актыўна засвойвалі методыкі разборкі культурнага слою і вучыліся вядзенню палявой дакументацыі. У вольныя хвіліны яны выбіраліся на шматлікія экскурсіі па гістарычных мясцінах Крыма. Усе ахвотныя маглі наведваць заняткі па антычнай гісторыі, класічнай археалогіі, старажытна-грэчаскай мове і латыні, якія ладзілі ленінградскія археолагі. Вярнуўшыся ў Мінск, найбольш зацікаўленыя студэнты працягнулі распрацоўку праблем антычнай археалогіі ў сваіх курсавых і дыпломных работах. А частка знаходак, атрыманых падчас вывучэння старажытных помнікаў Крымскага паўвострава, папоўніла фонды ўніверсітэцкага музея. А вы ўжо паспелі пабачыць піфас?